Поки Рамёну Донма самбан Зузі Шанталь на кухні гомельскага кафе працуе ўжо каля 2 гадоў. Дзяўчына прыехала ў Беларусь з Конга, моўны бар'ер пераадолела праз 11 месяцаў пасля прыезду. Потым і паспрабавала уладкавацца на працу. Я учусь в Гомельский государственный технический университет Сокова. Я на 2-й курсе. Жить в Гомель. Я люблю Гомель. Это тихая города и безопасная страна. Я люблю Беларусь. В жизни это все нормально здесь, а погода это тоже нормально, климат работы это тоже нормально. Замежнікі працуюць не толькі ў сферы грамадскага харчавання, дзяржаўныя арганізацыі таксама прымаюць да сябе, бо працоўныя рукі ніколі не бываюць лішнімі. У цэхах вядучага камбайна-будаўнічага прадпрыемства сёння можна знайсці 5 мігрантаў. Усе прыехалі з суседняй Украіны. В 22 году пришел на работу. Занимаюсь сборкой, слесарно-механосборочными работами. Адаптировался на самом деле просто. Коллектив принял меня с добротой, с пониманием. Условия труда меня вполне устраивают. Зарплату платят стабильно. Новый указ, падпісаны прэзідэнтам, прадугледжвае і больш разгорнутую зону абавязкаў наймальніка. У асабістасці адаптацыя ў калектыве, вытворчае навучанне і нават умовы пражывання мігранта. Арганізацыі прадастаўляюць інтэрнаты, месцаў, завяраюць спецыялісты, хапае. Патрэбна толькі сабраць неабходныя дакументы. Они проживают в комнате, где 2-3 человека. У нас секция, в секции проживает 10 человек. Все условия созданы. У человека есть кровать, тумбочка, шкаф, стол, кухня на этаже. То есть все, что нужно, мы для них создаем. У нас работает жилищный отдел. Необходимо собрать пакет документов перед тем, как заселиться в наше общежитие. Специалист объясняет, человек понимает, что от него требуется, собирает пакет документов, приходит, и в течение где-то там недели он может уже заселиться в общежитие. Згодна з указам з'явяцца дадатковыя ўмовы для саміх мігрантаў. У прыватнасці замежны грамадзянін, які працуе, павінен валодаць дзяржаўнай мовай. Цяжкасці перакладу не павінны станавіцца перашкодай для якаснага выканання працоўных абавязкаў, а ад гэтага беларусы не будуць адчуваць дыскамфорт. В советское время на сельмаше работало 1000 вьетнамцев. И ни у кого никаких вопросов не возникало. Если люди нормальные, иностранец или не иностранец, значит, пускай работают. Если это хороший человек, почему ему должно быть плохо в нашей стране? У меня нейтрально. Люди должны работать везде. Люди все нормальные, хорошие. А плохие бывают тоже везде. И за границей, и у нас. Пускай приезжают, не вижу проблем. Указ прэзідэнта – гэта даведнік як для наймальнікаў, так і мігрантаў. Такія меры павысяць увагу працадаўцы да спецыялістаў, якія прыбылі з-за мяжы. У сваю чаргу замежным работнікам будзе нашмат прасцей асвоіцца як на працоўным месцы, так і ў краіне. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».